А зараз надыходзіць вельмі важная частка святой імшы, таму папрашу вас быць уважлівымі, каб уважлівыя былі дзеці, але не толькі, каб таксама уважлівымі былі дарослыя. І каб лепш слухаць Евангелие, то перад гэтым я вам дам такое заданне, пытанне. Слухайце Божие Слово і адкажыце на такое пытанне. А хто з'яўляецца галоўным героем той гісторыі, якую мы з вами зараз пачуем? Пан з вами. Читание святого Евангелия паводле Матвея. У той час, адказваючы, Езус зноў расказаў прыпавесць першасвятарам і старэйшынам народа. Валадарства нябеснае падобнае да караля, які справіў вяселле для сына свайго і паслаў слугаў сваіх паклікаць запрошаных на вяселле, але не хацелі прыйсці. Зноў паслаў іншых слугаў, кажучы: «Скажыце запрошаным, вось я прыгатаваў гасціну маю, зарэзаныя валы мае і адкормленая жыўнасць. Ім усё падрыхтавана. Прыходзьце на вяселле». Але яны пагардзілі і адышлі. Хто на сваё поле, а хто на свой гандаль. Астатнія ж, схапіўшы слугаў ягоных, зняважылі і забілі іх. Кароль жа раззлаваўся і, паслаўшы войска сваё, знішчыў забойцаў гэтых і падпаліў іхні горад. Тады ён кажа сваім слугам: «Вяселле гатова, але запрошаныя не былі годнымі. Таму пайдзіце на ростані і ўсіх, каго сустрэнеце, запрасіце на вяселле». І слугі тыя, выйшаўшы на дарогі, сабралі ўсіх, каго знайшлі, і кепскіх, і добрых, і напоўнілася вяселле гасцямі. Кароль, увайшоўшы паглядзець на гасцей, убачыў там чалавека, неапранутага ў вясельную вопратку, і кажа яму: «Дружа, як ты ўвайшоў сюды, не маючы вясельнай вопраткі?» Ён прамаўчаў. Тады кароль сказаў слугам: «Звяжыце яму ногі і рукі і выкіньце яго вон, у цемру. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, бо шмат пакліканых, але мала выбраных». Это слово Пана. Калі ласка, прысядзьце. Запрашаю яшчэ дзетак сюды, не баяцца падысці бліжэй, бо тут лепш бачна, лепш чутно. Хадзі, калі ласка. Сядай тут вось каля хлапцоў, тут можаш на першай лаўцы, дзе табе больш зручна. Дарагія браты і сёстры, дарагія дзеткі, хадзі. Перш за ўсё хачу вас вельмі пахваліць, што вы прыйшлі на святую імшу і што вас так шмат. Сядай, калі ласка, вось тут, таксама на першай лаўцы. І хачу распачаць наш з вами дыялог, размову ад таго пытання, якое я вам задаў перад тым, як мы прачыталі Евангелие. Сядай, калі ласка. Скажыце мне, калі ласка, а хто з'яўляецца галоўным героем той гісторыі, якую нам толькі што расказаў Езус Христос? Калі ласка, як цябе завуць? Саша. Саша. Мяне таксама Александр. Хто з'яўляецца галоўным героем? Цар. Правильно. Галоўным героем гэтай гісторыі з'яўляецца, як Саша сказала, цар альбо кароль. Езус Христос расказвае, што жыў-быў такі кароль, які аднойчы захацеў арганізаваць што?
Веселье. Вяселле. Інакш кажучы, захацеў арганізаваць такія вясёлыя госці. Захацеў запрасіць да сябе шмат гасцей. Скажыце, калі ласка, не будзем адказваць, а паднімем руку. А хто з вас хоць адзін раз у жыцці прымаў гасцей, арганізоўваў госці ў сябе? Ну, правильно. Усе паднялі рукі. Апускайце. А скажыце, калі ласка, а хто з вас хоць раз у жыцці хадзіў да кагосьці ў госці? Ну і зноў усе рукі паднятыя. Правильно, апускайце рукі. Гэта ўсё вельмі правильно, таму што ў жыцці нема, ну можа амаль што нема аніводнага чалавека, который бы ніколі не прымаў кагосьці ў госці. Ці няма такіх людзей, якія ніколі не хадзілі да кагосьці ў госці. А давайте узгадаем, калі вось вы рыхтаваліся да прыходу гасцей, то што самае галоўнае вы хацелі для гасцей арганізаваць? Такое самае галоўнае. Ну, без чаго было б увогуле нават сорамна. Госці прыйшлі, а гэтага няма ў хаце. Калі ласка. Угощение. Правильно. Заўсёды, калі мы кагосьці запрашаем у госці, то першае, аб чым мы стараемся, гэта каб быў стол, але і стол каб не быў пусты, каб на ім было шмат розных страваў, розных пачастункаў. Добра, цяпер пераварочваем сітуацыю. А, напрыклад, калі мы збіраліся да кагосьці пайсці ў госці, то што мы стараліся як найлепш зрабіць? Якімі мы хацелі прыйсці ў госці? С угощениями тоже. Таксама з пачастункамі, правильно, з пустымі рукамі нельга хадзіць у госці. Вон яшчэ не адказвала дзяўчынка. С подарками. З падарункамі. Гэта амаль што тое самае, што сказаў хвілінку таму хлопчык, што, калі ласка? В одежде. Правильно, таксама. Бо калі мы стараемся пайсці ў госці, то мы хочам выглядаць прыгожа, хочам, каб гэта выглядала урачыста, бо такім чынам мы падкрэсліваем, што той гаспадар, который нас запрашае у госці, на застолле, на гасціну, што той гаспадар ён вельмі важны. І ведаеце, вось сёння вы прыйшлі ў касцёл. Касцёл – гэта незвыклае месца. Але калі мы слухаем сённяшняе Евангелие, то Езус Христос нам хоча расказаць такую одну вельмі важную рэч. Што калі мы прыходзім у касцёл, то прыходзім у касцёл не так проста. Мы таксама прыходзім сюды у госці. І гаспадар, который на нас тут чакае, ён вельмі важны, ён вельмі нас любіць. І гэты гаспадар мае на імя як? Хто з'яўляецца гаспадаром у касцёле? Иисус Христос? Правильно, гаспадаром у касцёле з'яўляецца Езус Христос. Нібы мы прыходзім сюды і яго не бачым, але ён тут ёсць. Ён нас бачыць, ён нас запрашае, ён на нас чакае і вельмі радасны, калі мы да яго прыходзім. І Езус Христос нас прымае не з пустымі рукамі, так як і мы, калі да нас прыходзяць госці, накрываем стол, таксама і Езус Христос для нас накрывае стол. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у касцёле стол? Вось тут. Ці бачыце вы стол? Ну, ёсць і розныя адказы. Я чую і так, і не. Ці ёсць тут той стол, который падрыхтаваў для нас Езус Христос? Ну, канешне, падказваю вам. Ён перад вашымі вачыма, і яго немагчыма не заўважыць, таму што стол у нашым касцёле проста агромністы. Это алтарь. Правильно! Вось гэты вялікі алтар з'яўляецца тым сталом, які падрыхтаваў для нас Езус Христос. Не ў кожным доме ёсць такі вялікі стол.
І гэты алтар не пусты, бо таксама, апрача стала, Jesús Христос падрыхтаваў да нас самы важны, які толькі можа быць на зямлі пасілак, страва. Гэта святая камунія, которую, калі мы прымаем, яна дазваляе жыць, падтрымлівае нашу душу. Ведаеце, кажуць так, калі чалавек збіраецца у касцёл, у госці да Jesúsa Хрыста, то ён павінен 2 разы паглядзець у люстэрка. Здзіўленыя. Першы раз, калі ён глядзіць у люстэрка, то павінен паглядзець, як ён выглядае. Увогуле, што на ім апранута. Таму што калі мы ідзём у касцёл, а прыходзім да самага важнага гаспадара, да Бога, да Jesúsa Хрыста, мы павінны быць апранутыя вельмі прыгожа. У нас павінна быць самая лепшая вопратка. Ну і, напэўна, яна павінна быць вельмі чыстая. Але ведаеце, вопратка, которую мы носім, вось на вас она вельмі прыгожая. Я захоплены, такая каляровая, такая вясёлая. Але гэтая вопратка, яна не самая галоўная. Бо перад тым, як мы ідзём у касцёл, трэба паглядзець у люстэрка, у зеркало. Другі раз. І убачыць, а якая духоўная вопратка на нас апранута. А ведаеце, што такое духоўная вопратка? Не, а гэта нашае сумленне, наша совесць. Калі мы прыходзім у касцёл, то нашае сумленне, яно павінна быць чыстым. Напрыклад, калі мы з нейкім перад касцёлам паругаліся, калі ёсць злосць, то перад тым, як прыйсці ў касцёл, мы павінны з гэтым чалавекам паяднацца, папрасіць у яго аб прабачэнні. Гэтага дастаткова, калі мы яшчэ не маем права прыступаць да споведзі. Але калі, напрыклад, маем права прыступаць да споведзі, хто ўжо прыступаў да споведзі? Скажыце, калі ласка, падніміце руку. Ёсць сярод вас такія, которые ўжо прыступалі да споведзі, прымалі святую камунію. То, напрыклад, калі мы прыходзім у касцёл, і нашае сумленне нечыстае, наша духоўная вопратка, яна ў плямах, у брудзе, тады трэба пайсці да споведзі, і вось там мы нашу духоўную вопратку ачышчаем. Тады, калі вызнаем нашыя грахі перад Богам і атрымліваем ад Бога ласку, которая нас унутрана асвячае. Ну і яшчэ адна вельмі важная рэч. У касцёл заўсёды трэба прыходзіць з радасным настроем. Не быць кіслымі, трэба заўсёды усміхацца, быць радаснымі для сябе, для тых, которые побач, але таксама быць радаснымі для Бога. Бо Богу вельмі важна, каб чалавеку было добра, каб ён быў вясёлы і добра сябе адчуваў, калі прыходзіць да Бога у госці. Давайте усміхнемся все разом. Малайцы, дзякуй вялікі. Цяпер некалькі словаў хацеў бы накіраваць да дарослых. Дарагія браты і сёстры, сёння падчас літургіі мы пачулі вельмі цікавы евангельскі тэкст. Як гэта вынікала з нашай размовы, у якім мы паўтарылі некаторыя важныя моманты з гэтага евангельскага тэкста. Евангелие, якое распавядае Jesús Христос, гаворыць нам пра караля, які запрашаў людзей у госці, які запрашаў людзей на вяселле. Некаторыя людзі адмовіліся, не пайшлі да яго, некаторыя прынялі ягонае запрашэнне. І вось Jesús Христос кажа, надышоў такі момант, калі кароль, увайшоўшы паглядзець на гасцей, убачыў сярод запрошаных чалавека, не апранутага ў вясельную вопратку. І кажа яму: дружа, як ты ўвайшоў сюды, не маючы вясельнай вопраткі? І вось тут, слухаючы гэтыя словы, адразу прыходзіць у галаву пытанне: а чаму чалавек прыйшоў непадрыхтаваным належным чынам на гэтае вяселле, у госці да караля?
Евангелие нам пра гэта не кажуць. Але можам дадумвацца. Ёсць некалькі магчымых варыянтаў. Першы, як гэта вынікае з Евангелия, можа менавіта таму, што яго запрашэнне на вяселле яно сустрэла літаральна на дарозе. Бо мы чытаем у Евангелии, кароль пасылае сваіх слугаў, калі многія яму адмовілі і кажа: «Ідзіце, выходзьце на дарогу і запрашайце усіх, каго вы сустрэнеце на сваім шляху». Можа, і гэтага чалавека сустрэлі слугі караля, і чалавек проста фізічна не меў часу, каб пераапрануцца і прыйсці ў належным выглядзе. Можа, але з Евангелия таксама не вынікае і таго, а можа, Евангелие дапускае тое, што паміж запрашэннем на гэтае вяселле і тым момантам, калі чалавек павінен быў прыйсці, магчыма, і быў час. Але можна падумаць і пра такую версію. Быў час, але гэты чалавек, ведаючы пра ўсю сітуацыю, што гаспадар запрашае фактычна кожнага, бо многія яму адмаўляюць, то чалавек вырашыў: ну, як пайду, так і пайду. Як выглядаю, так і выглядаю. Няхай увогуле скажы дзякуй, што я да яго прыйшоў, бо іншыя людзі яму адмаўлялі. Ведаеце, можа, на фоне вось гэтай вялікай адкрытасці гаспадара, на фоне яго вялікага прагнення запрасіць на гасціну людзей, чалавек, который прыняў гэтае запрашэнне і пра якога ідзе гаворка ў Евангелі, магчыма, адчуў сваю значнасць і дайшоў да такога пераканання, што сваёй прысутнасцю на вяселлі ён робіць вялікую гаспадару ласку. Ведаеце, Бог, а ад яго імя таксама і касцёл, падобна гаспадару вось з гэтай прыпавесці, пастаянна чакае, пастаянна шукае чалавека, пастаянна чалавеку выходзіць насустрач. Ну, вобразна кажучы, Бог, ад яго імя і касцёл, пастаянна нас, людзей, запрашае на застолле. Ці дакладней кажучы, да таго ўсяго, што з застоллем звязана. Гэта да блізасці з сабой, да еднасці, да дыялогу, да сяброўства. І ведаеце, гэта вялікая рэч, которую просто нельга зразумець. Вось гэтая адкрытасць Бога на чалавека. Яна просто незразумела для нас, людзей, добрая. Але з іншага боку, вось гэтая незвычайная адкрытасць Бога на чалавека, яна можа прывесці да адваротнага эфекту. Яна можа прычыніцца ў чалавеку да таго, што ў ім пачне нараджацца згубнае для духоўнага жыцця пачуццё, што ён, чалавек, ці мы, можна сказаць, інакш кажучы, прыходзячы да Бога, робім Богу ласку. Ці, па-руску кажучы, робім Богу адалжэнне. Ведаеце, я ўжо не адзін год працую душпастарам, у сваім жыцці правёў тысячы розных размоваў з рознымі людзьмі, альбо індывідуальна, альбо ў групах. І часам хачу падзяліцца з вамі, меў, размаўляючы з людзьмі, вось такую думку, такое пачуццё, што вось людзі, калі кажуць пра Бога, пра Божыя рэчы, вельмі часта у падтэксце маюць нешта такое, што я займаюся Божымі рэчамі і праз гэта раблю Богу вялікую ласку. Напрыклад, часам людзі кажуць: «Ведаеце, ксёндз, так мы ж заўсёды ходзім на святую імшу. Ведаеце, ксёндз, мы часта складаем на касцёл афяры. А вы ведаеце, як часта я прыходжу, каб папрацаваць для касцёла?
І ведаеце, у падтэксце гучыць нешта такое, што вот я раблю таго, што іншыя не робяць. І калі ласка, прыміце гэта як адалжэнне, прыміце гэта як ласку. Ці, напрыклад, калі такая ёсць сітуацыя, што трэба падрыхтавацца да сакраментаў. Найчасцей у маім жыцці гэта было тады, калі пары прыходзілі, каб падрыхтавацца да сакраменту сужэнства. Ну і, канешне, кароннае пытанне. Ксёндз, а колькі гэтая падрыхтоўка будзе доўжыцца? Я кажу, ну, можа, 10 спатканняў, а можа 15, а можа 20. Я не ведаю, у залежнасці ад таго, наколькі вы увойдзеце ў нашыя сустрэчы. І людзі, колькі? 10 спатканняў, 15? Ну вы што? Гэта несур'ёзна. Знаеце што? Ну, калі так, то мы пойдзем у іншы касцёл. А можа, нават пойдзем у іншую канфесію, каб прыняць сакрамент сужэнства, бо там гэта ўсё намнога лягчэй. Альбо, напрыклад, калі надыходзіць вот такі момант, які мы недавно перажывалі у нашай парафіі, калі збіралі групы на катэхезы. Групы дзяцей маю на ўвазе. Ведаеце, не аднойчы мне ў маім жыцці прыходзілася арганізоўваць гэты катэхетычны працэс. І вельмі часта, калі мы арганізоўвалі гэтыя групы, то я, усталёўваючы графік катэхезу, спатканні, заўсёды адчуваў сябе як чалавек, які знаходзіцца на базары і гандлюецца, таргуецца з кімсьці. Ну, сапраўды, што я не ксёндз, а нейкі прадавец на базары, который на сілу стараецца упіхнуць чалавеку ну, нейкую зусім непатрэбную, неякасную кітайскую рэч. А можа так, а можа інакш, а тут не перашкаджае гэта, а там гэта. Ну, знаеце, ну, калі так, то мы не прыйдзём. І зноў, вот такое пачуццё, што чалавек робіць Богу, а інакш кажучы, ад імя Богу касцёлу, нейкую ласку. Ці часам, калі людзі кажуць, ведаеце, ксёндз, ну я захоўваю усе запаведзі, я ніколі не краў, не крала, ніколі не чужаложыў і гэтак далей. Ведаеце, ну вельмі добра. Гэта не надзвычайная рэч, гэта нармальная рэч, такая, як павінен жыць хрысціянін. Ведаеце, браты і сёстры, калі часам прыходзіць спакуса, вось менавіта так думаць, што я, чынячы дабро, што я, уваходзячы у нейкія Божыя рэчы, беручыся за Божыя справы, чыню Богу ласку, то мы вельмі памыляемся. Мы ніколі ні пра што Богу ласкі зрабіць не можам. Калі мы ўваходзім у Божыя рэчы, то мы заўсёды атрымаем унікальную магчымасць увайсці у блізкія адносіны з Богам. І вось гэтая унікальная магчымасць напалягае не на тым, што мы Богу ласку робім, але на тым, што Бог са свайго боку вялікую ласку нам дае. І ведаеце, калі прыходзіць такая спакуса, то трэба усведамляць вельмі добра сабе і адразу перабудоўваць сваё мысленне такімі рэчамі. Першая рэч, павінна заўсёды ўзнікаць такая свядомасць, што вось тая ласка, і гэта вынікае з сённяшняга Евангелія, которую дае нам Бог, яна не будзе доўжыцца ў бясконцасць. Раней ці пазней надыдзе той момант, калі магчымасць наблізіцца да Бога, яна перарвецца. Калі ласка, якую дае Бог, яна, так бы мовіць, скончыцца. Ведаеце, і гэта можа адбыцца не напрыканцы часоў, калі закончыцца наша зямная рэчаіснасць. Гэта можа адбыцца і ў гісторыі. Учора я прысутнічаў на інаўгурацыі ці распачацці
навучальнага новага года у катэхетычным каледжы ў Мінску. Звычайна гэтую інаўгурацыю праводзіў арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, бо гэта справа была вельмі блізкая яго сэрцу. У гэтым годзе ён гэтага не змог зрабіць. Канешне, прыехаў іншы біскуп, канешне, ўсё адбылося вельмі прыгожа на найвышэйшым узроўні. Але паглядзіце, у маёй свядомасці нарадзілася такая думка, што быў кіраўнік нашага касцёла, быў арцыбіскуп, і неспадзявана ні для кого, а асаблівым чынам для нас яго раптам не стала. І ён не памёр. Але проста у яго няма магчымасці, каб да нас прыехаць і з намі быць. А ягоная прысутнасць для нас вялікі дар. І мы вось не спадзяваліся, што згубім гэты дар, што вось так менавіта станецца, і невядома, калі ён вернецца. А паглядзіце у нашай гісторыі. Мы часта маем такое перакананне. Касцёл ён будзе заўсёды. Да Бога я заўсёды паспею, касцёл же заўсёды адкрыты, і святары заўсёды у касцёле ёсць. Заўсёды можна прыступіць да сакраментаў. Гляньце назад. У нашай гісторыі ўжо былі такія моманты, калі касцёлы раптоўна закрыліся. Альбо калі не закрыліся, то былі ў нашай гісторыі, у часы камунізму, такія моманты, калі некаторых святароў выдалілі, як нашага арцыбіскупа, і некаторых святароў пасадзілі ў турму, а некаторых забілі. І ведаеце, людзі, вось так, як мы сёння збіраліся ў касцёл, і нібы ўсё было. І будынак быў, і супольнасць была, але святара за алтаром не было. Людзі клалі арнат, вось гэта вопратка святарская, на алтар і маліліся. Між іншым, у той інтэнцыі, каб не важна, які святар, але каб толькі нейкі святар быў, каб ізноў праз тыя сакраменты, якія ажыццяўляюцца у касцёле праз рукі святара, наблізіцца да Бога. Ведаеце, калі прыходзіць спакуса думаць, што мы праз свае пабожныя дзеянні робім Богу ласку, то трэба ўсведамляць сабе вельмі добра яшчэ адну вельмі важную рэч, што Бог сам па сабе, ён не мае аніякіх патрэбаў. Гэта ён сам сябе дае нам. Бог дзейнічае на нашу карысць толькі па адной прычыне, што ён нас вельмі любіць. Што Богу для існавання чалавек не патрэбны. Бог дасканалы. Бог мае ўсё. А нашымі малітвамі, нашымі пастамі, нашымі ахвярамі мы нічога не можам да яго дасканаласці дадаць. Усё тое, што мы робім і што звязана з Богам, праз гэта мы памнажаем толькі наш уласны духоўны рахунак. Таму кожнай ласкай, учыненай Богу, як нам з часам здаецца, мы робім ласку выключна толькі сабе. Амен.